Падазроны ў нападзе на дзіця сабакі злоўлены і абясшкоджаны. Пяць новых кудлатых пастаяльцаў. Спецкамэнтранса зараз праходзіць каранцін на выяўленне шаленства. Отлов производится разрешенными средствами. Это сачки, сетки, петли. То есть все, что разрешено в соответствии с законодательством, и все, что не наносит вреда собакам при их отлове. Усе вандроўныя жывёлы трапляюць сюды, ў пункт часовага ўтрымання. Тут у кожнага гадаванца асобны вальер, харчаванне, медагляд і надзея трапіць у добрыя рукі. І калі раней на пошукі гаспадароў было ўсяго некалькі дзён, зараз сітуацыя іншая. У Беларусі усыпленне здаровых жывёл забаронена. С 1 января 2025 года вступил в силу закон Республики Беларусь об ответственном обращении с животными, в соответствии с которым применение эвтаназии допускается только в исключительных случаях, в случаях, если собаки находятся больные, либо требуется эвтаназия больного потомства, а так, значит, отловленные собаки содержатся до поиска новых владельцев, и эвтаназия к ним не применяется. Очень хочется, чтобы он нашел семью свою. Ты мой хороший. Ищем для собачульки дом. Очень маленький будет, красивенький. Часам пападаюць у прытулак і хатнія жывёлы. У кожнай свой няпросты лёс. У них истории очень у всех разные. Истории такие плачевные, если честно. Кого-то сдали, кого-то предали, у кого-то умер хозяин. Ну, жалко, конечно. Песики адекватные, нормальные здесь попадаются. Вот у нас есть малыш, у которого умерла хозяйка. Завтра его забирают в церковь. Будет служить в церкви. Очень, очень приятно даже, хоть как-то куда-то собачки попадают в хорошие руки. Пацярпелая ад нападу сабак дзяўчынка пайшла на папраўку. Зараз праходзіць рэабілітацыю ў бальніцы. Аднак гэты інцыдэнт у многіх гамельчан абвастрыў кінафобію. Парада ад вопытных сабакаводаў: жывёл нельга дражніць, і калі ёсць прыкметы шаленства і неадэкватных паводзінаў, блізка не падыходзіць. Не паварочвацца спіной і не ўцякаць. Гэта можа выклікаць агрэсію. Лепшы варыянт — выклікаць спецыялістаў па нумары 115. Ірына Драбышэўская, Ігар Марышенка, тэлерадыёкампанія «Гомель».